Уявіце сітуацыю. Вы трапілі ў шпіталь з нейкай сур'ёзнай праблемай. Скажам, зламалі нагу. І вось да вас у палату прыходзіць нейкі будзіла ў белым халаце і замест таго, каб накласці гіпс і даць абезбольвальнік, расказвае, што, маўляў, у суседняй палаце камусьці наогул адарвала руку ці нават галаву. То бок замест дапамогі табе нейкія байкі пра тое, як камусьці яшчэ горш. Абсурд? Ну што вы? Сучасная Беларусь. Надоечы YouTube падкінуў смешнае відэа. У менскай студыі сядзяць мужчына і дзве жанчыны і наракаюць на тое, як жа ж цяжка жывецца ў Еўропе. Не тое, што ў Беларусі. І бензін у іх там на тым захадзе па талёнах, і жукоў ядуць, і рэкляма мяса забароненая, і вады гарачай няма ў гэтых вашых Парыжах. Ну, страхотце. Боже ж ты мой. И так более того, они хотят принять закон, там я в деталях боюсь соврать, но смысл его заключается в том, что, например, вам разрешено, вот у вас машина, разрешено, например, проехать только 500 километров. И если вы израсходовали свой бензин, вы ни на одной заправке не заправитесь. Ну, вот, собственно говоря, бензин по талонам. Про сверчков. Да, сверчков, ладно. Ну, они уже едят сверчков. К этому все. Слушайте, в Голландии запрещена реклама мяса. Да. Вот я до сих пор не могу понять. Это дико. Но я помню еще 2017 год, Париж, самый центр, там горячая вода, определенный литраж. То есть, если она выливается, ну, вот полежать в ванной, не можешь. Это ты врешь. Там свобода, демократия и бабочки. Нет, это для нас было дико, потому что мы привыкли наливать ванны, то есть не экономить на воде. Алена, да. 2000 это 9 лет тому назад, Кирилл. Да. И знаешь что? Они к этому привыкли. Понятное дело, что они к этому привыкли. Понятное дело. Это вот, знаешь, история какова. Это мы не привыкли, когда у нас я всегда приблизительно, знаешь, вот с другой стороны пытаюсь подойти. Вы можете себе представить белорусскую моду домашнего свитера или там домашних теплых штанов? Ну, нету такого истории, потому что в Минске топят хорошо. Я не представляю, чтобы кто-то ходил в домашнем свитере. Потому что, ну, чаще всего шорты, майка. Ну, как бы мы к этому привыкли. А европейская мода домашней теплой одежды развивается. И там... Нет, а еще больше, знаете, они как рекламируют. В Великобритании по вечерам вся семья собирается вместе и смотрят телевизор и обсуждают. А люди русские, которые жили, они говорят, они собираются, экономия электроэнергии в других комнатах. Они греются только в одной комнате. Праслухаў я гэтых недарэкаў прапагандыстаў, седзячы ў цэнтры Варшавы, і задумаўся. Ну, добра. Калі ўсё ў Еўропе гэтак дрэнна, то чаго ж тады беларусы сотнямі тысяч едуць сюды, а не еўрапейцы ў Беларусь? Ну, чалавек жа ж заўсёды імкнецца туды, дзе лепш. Праўда? І тут нават не патрэбныя ўсе гэтыя статыстыкі пра ўзровень заробкаў, дэмаграфічныя праблемы альбо ўзровень алкагалізацыі насельніцтва. Дастаткова папросту вось гэтага кірунку. Палепшае жыццё людзі едуць з Беларусі ў Еўропу, а не наадварот. Дарэчы, за ўсе ўжо амаль 21 год майго жыцця пераважна ў замежжы, ў розных краінах, плюс у тых, па якіх я быў падарожнічаў, я анідзе, ані разу не сустракаў нічога падобнага. На тое, каб нейкія мясцовыя недарэкі на сур'ёзных шчах сядзелі ў студыі і адцягвалі суграмадзянаў ад уласных праблем, пераконваючы іх, што вось недзе там жывуць яшчэ горш. Ну вось толькі што ў Расіі да яшчэ ўзгадваецца старая савецкая показка пра «затое у вас неграў лінчуюць». І ўсё. Усе астатнія, каго сустракаў, займаюцца сваім уласным жыццём. А калі з кім сябе і параўноўваюць, дык найперш з тымі, хто жыве лепей. Каб было на каго раўняцца і да чаго імкнуцца. Вось у той краіне дасягнулі поспехаў у зялёнай энергетыцы. Давайце і мы паспрабуем. А вось як хтосьці развязвае праблему недахопу працоўных рук. Можа і нам нешта падобнае ўвасобіць. Ну-ка, што ў вас там з адукацыяй? А нас навучыце?
Гэта і ёсць абмен досведам, гэта і ёсць развіццё, гэта і ёсць сакрэт поспеху. Вось чаму беларусы едуць сюды, у Еўропу, а не наадварот. Выбар паміж тым, каб папросту нармальна жыць і быць гаспадаром уласнага лёсу, і тым, каб сядзець у смярдзючай калюжыне і слухаць байкі пра яшчэ большы смурод дзесьці невядома дзе, відавочны. Безумоўна, і на захадзе ёсць свае праблемы. І ў медыцыне, і ў адукацыі, і ў сацыяльным забеспячэнні, і нават у дэмакратыі. Дык а хто ж тыя праблемы адмаўляе? Палітычныя баталіі на трыбунах і ў медыях, страйкі і вулічныя пратэсты, гучныя скандалы не дадуць схлусіць. Вось толькі адначасова яны сведчаць пра наяўнасць не толькі нейкіх праблем, але і механізму развязання гэтых самых праблем. Вольныя медыя, незалежныя суды, закон для ўсіх, свабода выказванняў і пратэстаў, выбары і рэферэндумы і гэтак далей. Ці вы думаеце, калі б Еўропа была закатаная пад крывавы асфальт рэпрэсіяў? Ці ведалі б мы пра наяўнасць нейкіх там яе праблем адно з рэдкага булькатання ў балотнай жыжы мясцовых прапагандыстаў? Пры гэтым зразумела ж, пра краіны, дзе жывецца горш, у Еўропе таксама гавораць. Вось толькі не з злараднасці, а з памкнення дапамагчы. Адсюль усе гэтыя шматлікія і шматмільярдныя гуманітарныя місіі альбо дапамога, скажам, у развіцці інфраструктуры. Літаральна па ўсім свеце, у тым ліку да нядаўняга у Беларусі. Дарогі і масты, шпіталі і рэабілітацыйныя цэнтры, праграмы для дзетак з чарнобыльскай зоны, культурніцкія і мемарыяльныя праекты, экалагічныя праграмы, адукацыйныя абмены, гуманітарныя грузы ў часе пандэміі. Усё гэта ішло ў нашу краіну з захаду яшчэ некалькі гадоў таму, незважаючы на плявузганне тутэйшай прапаганды. То бок заходнікі нам дапамагалі, а ў гэты самы час прыкарытныя брахуны палівалі іх гаўном. Усё спынілася толькі пасля крывавага здушэння пратэстаў у 2020 і саўдзелу ў вайне Расіі супраць Украіны. Вы ж заўважылі, як рэзка ў нас некалі цудоўныя дарогі дасягнулі стану расейскіх, і колькі з'явілася навінаў пра аварыйныя масты, альбо недахоп імпартных лекаў і медматэрыялаў. Еўропа сышла, гаўно засталося. Сядзіць у менскай студыі і булькае. Ну і па скрыптум. Што будзе з нашай краіною далей, сказаць цяжка. На парозе вайна, ўнутры краіны ўсё большая разруха. Людзі працягваюць з'язджаць. Ну бо жыць нармальна хочацца тут і цяпер, а не ў светлай будучыні, якая незразумела ці наагул калісьці надыдзе. І абсалютная большасць ужо ніколі не вернецца, таму што быць гаспадаром свайму лёсу занадта прывабная альтэрнатыва ўсім гэтым байкам прапагандыстаў пра адсутнасць гарачай вады і жукоў на сняданак. Дык што ж, ставіць на Беларусі крыж? Ну, вядома ж, не. Усялякі, нават самы занядбаны дом атрымлівае шанец на новае жыццё тады, калі зноўку трапляе ў рукі руплівага гаспадара. Гэтак і нам, беларусам, папросту трэба зноўку стаць гаспадарамі нашай краіны. То бок браць на сябе адказнасць і за сябе асабіста праз уласнае развіццё, самаадукацыю, самарэалізацыю, ставанне на ногі, падарожжы, набіранне досведу і новых ведаў. Варта памятаць, што кожны і кожная з нас гэта таксама народ. І кожны паспяховы, разумны, добры чалавек робіць крышачку паспяховейшым, разумнейшым і дабрэйшым увесь народ. І таксама адказнасць за краіну. Як бы гэта рызыкоўна не гучала на тле цяперашняй рэпрэсіўнай рэчаіснасці. Ну, бо гаворка тут не толькі пра выбары, якіх няма, альбо, скажам, пратэсты, якія сёння будуць у момант здушаныя. Адказнасць за краіну – гэта таксама і не смеціць на вуліцы, і ратаваць ад разбурэння старэй камяніцы, і вывучаць родную культуру і гісторыю, і размаўляць па-беларуску. Ну, бо калі ты гаспадар у сваім доме, то чаго не гаворыш па-свойму.